Сынка проснулся, поедем с тобой глядеть пчел. Так, лазбиня нашего, поглядим, что у нас тут. О, всякие штуки. Так, собраться надо же. Пошли глядеть, что будем сбирать. Вот, лесвицу возьмем, лесвицу, конечно же лесвицу. Вот так. Так, секирку. Что, все взяли? Не все, да? Вот и у нас тут усього хапа. І ще лазбін, да? Не надо? Не. Тут взяли. О, забылись трохи. Все, тут все. Пошли. О, демараж треба взяти. От ти спокій зберешся. От ти добре, ну як он тут попрацював трохи. Новенький. Я ще не замазаний, не за... Да уже, правда... О, гляди, кольки тут уже смоли. Вот так. Да, демара взяли, а порохна надо взять на спочатку, так? Давай трохи наберем. Так. Давай возьмем ось этого порохна, покладем у торбу. І ще, може, трошки. Вот так вот. Хопить, я думаю. Нам с тобой хопить. Хопить. А что не взяли? Все взяли, да? За этим не пойдешь. Так, лезево мы с тобой не взяли с нашей. А пошли тогда брать. О, бортнік увосень збіраецца і ідзе глядзець пчол. Самае галоўнае, самы адказны перыяд. Бо ў гэты час, гэта ўжо падрыхтоўка пчол да зімы, яны самі рыхтуюцца, і бортніку трэба паглядзець. Яму трэба падрэзаць мёд, падрэзаць суш і ўжо ведаць дакладна, што будзе з пчоламі, самае галоўнае, каб яны перазімавалі. То бортніку трэба сабрацца. Самае галоўнае, нічога не забыць. Бо аднойчы мы так з маім настаўнікам Васілём усё сабралі, уже, можна сказаць, і паўдарогі праехалі, а потым забыліся пра самае галоўнае, што бортнік з сабой бярэ. А з сабой бортнік бярэ, конечно же, рукі, ногі і все свае прылады працы, але самае галоўнае гэта хлебу ўзяць. Хлеба ўзяць, каб прынесці і пад стойла паставіць. Без гэтага можна нават і не ехаць. І ў нас было такое, што мы ўжо прыехалі, развярнуліся і за хлебам паехалі ізноў абратна. Вось гэтай восенню я таксама ўсё з сабой узяў. І сякерку, і лезева сваё, сплеценае, невядома, ўжо гадоў 10 таму, колькі яно ўжо працуе. І лазбіня ўзяў свайго, каб туды што пакласці, калі будзе. Ножа свайго ўзяў, якім працаваць трэба. Вось. Ну і з гэтым можна ўжо збірацца і ісці, глядзець пчол. Ото. То новое, то не, то твое, то не. А где мое старое? Старожитное. З часов невядомо яких яшчэ. Калі людзі яшчэ не жылі. Так, мое, где мое? Мое забыўся дзе. Пайшлі у хаце дзесьці. Поехали глядзець, дзе наша лезева. Гляди, ноги каб грязными не были. Так, ото оно. Ты бачиш, где сховалася? Сховалася, ледь знайшли. О! Треба собрать, а то не так непригоже. Пошли збирать. Так, добре, що тут? Ото наша. Зберем, да, поедем уже. Уже ж час, уже ж осень. Осень знову на Полесье прийшла. То треба глядеть пчолок. Що вони тут нам і собі наробили, і нам наробили. Невідомо. Самое цікаве, да? Що їдеш і не ведаєш, що там, де як. Головне, що вони там облетали там. Да потихо зиму эту все перезимовали.
Зараз хутенька зберем, каб прыгожа было, да будем носить. Бо ехать ж трэба ў лес. О, то мы забыли ножа, еще забыли. Собрали, да? Ехать можно. О! Так. Все, мы с тобой готовы. Что, понесли лезево тогда? Фу. Вот. Лазбень. Все взяли? Ну, пошли тогда. Так. О, что мы забыли с тобой. Хлеба забыли взять. Так. Вот то было б нам. Пошли тогда брать хлеба. Заходь, что там шукаешь? Так. Рыбу взять. О! Возьмем такую смачную штуку. Так. Так, вот рушник возьмем. Самый пригожий еще. Бабуля ткала, вышивала. О, и поедем, так? Все, зараз готовы, поехали. Ой, зноў восень на Палесе. Моя уже 11-я восень. Першыню я потрапіў 14 год, правда, не в свои родные мясціны, а до свайго першого настаўніка, до Васіля. І з тых часоў вось я ўжо захварэў той самай хваробай, як завуць бортнікі, лясной хваробай, бо яна передаецца ад чалавека да чалавека і не вылечваецца. А що ж это такое осень? Чаму ж она такая осень на Палесе? Бо на осень на Палесе это заўсёды пчол глядзець. І ты ехаць у лес, ісці ў лес і глядзець тых самых пчол. І мы вось гэта якраз восенню і збіраемся. З сынам пойдзем глядзець пчол. Што яны там нам прынеслі, і не толькі нам, яны галоўны каб сябе, каб яны захаваліся, каб яны перажылі зіму і нас ізноў радавалі наступным годам і праз год, і адным словам пад сканчэнне ўсяго свету. Ну, мы с вами пришли, послухайте. Пришли до наших працовниц. Да. Жалится, что год таки был, ніякі ни весна, ни лето, ну что ж ты зробишь? Ось так у нас тут на вишині. А вот для мяне глядзець пчол гэта як для рыбака рыбу ловіць, для грыбніка грыбы збіраць. А для мяне глядзець пчол гэта як такі выніковы, можна сказаць, гадавы экзамен. Калі ўжо прыйшоў, цэлы год пчолы ляталі, цэлы год яны нешта там збіралі, а ты прыходзіш і глядзіш проста на іх, як яны працавалі. Притом, што кожная сям'я па-рознаму. Адны, здаецца, і асабліва цэлы год хоць і леталі, нічога не назбіралі сабе, а другія наадварот. Носа свайго не паказвалі цэлы год, а поўны вулей і мёду і воску.
Вось, а для мяне гэта такі час, калі цікава ўвогуле стаць часткай дзікай прыроды, калі не проста чалавек прыйшоў, гэта бортнік прыйшоў, гэта такі ўжо сучасны мядзведзь, можна сказаць, або чалавека-мядзведзь, які прыходзіць і глядзіць на тых пчол, але не задзірае іх, не выдзірае, пакідае ім большую частку, забірае сабе толькі плату за сваю працу. Я калі папрацаваў добра цэлы год, значыцца і платы больш будзе, калі не, то не. Вось такая вось яна гісторыя. І маё гэтая 11-я восень на Палесе, яна хоць і была спачатку проста пазнаёміцца з тымі бортнікамі, зараз уже, здаецца, уже і сам трохі бортнік, а можна было і з каго навучыць. Гэта пчол глядзець, это такі і адказны з аднаго боку перыяд часу бортніка, і самы цікавы. Глядзець трэба, конечно ж, трэба да пчол прыйсці. Залазіш на стойло сваё, да сваіх вулляў, колод, адчыняеш доўжню, снёт, калі ёсць, доўжню адчыняеш, і потым глядзіш, што там адбываецца ў іх. У іх там свой свет. Калі ўжо позняя восень, калі ўжо час прыйшоў глядзець, гэта ўжо і прымаразкі першыя, ўжо ноччу можа быць і мінус, днём не такі вялікі плюс, то ўжо пчолы збіраюцца ў клуб, і яны ўжо падрыхтаваныя, ўжо гатовыя ісці да зіму перазімаваць. І ў гэты час якраз можна прыйсці, адчыніць і пабачыць гэта ўсё. Яны, конечно, схаваюцца ў галаву колоды вулля, і іх можна нават і не пабачыць першыя часы, таму дымара можна і не карыстацца спачатку. Ось, а калі ўжо вылецелі адна, другая, трэця, яны, конечно, адразу раскажуць і пакажуць, як гэта прыходзіць у госці да іх. Дзе хто пацалуе, а дзе хто ўджаліць. Вось. Потым трэба паглядзець, што ў нас там з сотамі і з усім мёдам. Бывае так, што соты пустыя, то звычайна расказвалі мае настаўнікі, што работа є, меду нема. Это значыцца, што трэба все роўна паглядзець пчол, трэба падрэзаць суш, трэба все прыбраць і пакінуць іх, закрыць, зачыніць ім дзверы, можна сказаць так, доўжню зачыніць, і все, і пакінуць на зіму, да ўжо чакаць вясны, што будзе з імі. І чакаць, ці перажывуць яны ці не. Вось, гэтай восенню у нас тут не так шмат, бо і вясна была такая доўгая і халодная, то пчолы некаторыя перажылі зіму, яны і весну такую перажылі, і вось восенню мы паглядзелі з сынам і глядзім, што, в прынцыпе, ім хапіла. Галоўнае, яны сабе назбіралі мёду і хопіць ім на зіму. Будзем уже ведаць вясной, што там з імі сапраўды здарыцца. Вось, у некаторых колодах, вуллях больш працавітыя пчолы былі, або узятку было больш. Так яны назбіралі і сабе, і нам прынеслі трохі, каб мы паласаваліся. І так вось мы і глядзім пчол. Падрэжам мёду, падрэжам суш, і все, і пакідаем іх на цэлую зіму да наступнай вясны. Прыходзім і ўжо глядзім. І вось калі трэба нейкія рамонты зрабіць, ну, бывае розна, бывае мыш прагрызе, там, ці куніца пачне драпаць. Адным словам, нейкая такая шкода ёсць, то мы парамантуем. Ці дах там трохі падгніў, можа быць, все зробім, каб ўжо зімой ім было цёпленька там, і яны дажылі да самай весны, да самого лета. Конечно, бортнік не забірае ўсё, бо у кожнага свой падыход, у кожнага свае меркі ёсць, і бортнік збірае толькі пэўную частку. Пэўная частка, ну, калі так казаць, матэматычна, то гэта 1/3 ці палова можа быць усяго, што адцянулі соты мёду сабе. Але яшчэ дадаткова ці прыстаўляюць далонь да верху доўжы,
Вось, і па гэту далоні меряюць. Все, што ніжэй далоні, все можна забіраць, бо ўсё астатняе ў галаве, і пчолам хопіць якраз гэтага аб'ёму, хопіць на весну, на зіму хопіць.